Похвалений Єсус Христос, вітаю всіх вас, поважані брати і сестри. У ефірі телепередача «Радость Євангелія». З вами я, ксьондз Дмитрий Малець, вікарій парафії Узвіження Святого Крижа у Ліді. Сьогодні ми переживаємо 6-ту Великодну неділю і послухаємо текст Євангелія, призначений на цей день. З Євангелія паводле Яна. У той час Єсус сказав своїм вучням: «Коли хто любить мяне, той заховує слово моє, і полюбить того і Отець мой, і прийдем до Його, і зробим жилье у Його. Хто не любить мяне, той не заховує слов моїх, а слово, яке ви чуєте, не моє, але Отця, який послав мене. Я сказав вам гэта, будучи з вами. А сутяшальник, Дух Святый, якого Отец пошле у ім'я Моє, навучить вас усьому і нагадає вам про все, що я сказав вам. Спокой покидаю вам, спокой мой даю вам. Не так, як дає світ, я вам даю. Нехай не тривожиться серце ваше і не боїться. Ви чули, що я сказав вам, одыходжу і прийду до вас. Коли б ви мене любили, то радувалися б, що я йду до Отця, бо Отець мой більше за мене. І тепер я сказав вам, перш чим гэта станеться, каб ви повірили, коли гэта адбудеться. Гэта слово Пана. Уміловані у Христі Пану, брати і сестри, напевно, не помилюся, коли стверджу, що кожен з нас, коли не регулярно, то достатково часто відчуває недохоп супокою, як у собі, так і вокруг себе. Коли наше серце неспокійне, то ми не тільки відчуваємо дискомфорт, але неспокій, який у нас, вельми часто приносить нам боль. Ми починаємо метуситися, не знаходячи собі місця. Такі проблемний неспокій існує у різних галинах нашого життя. Не хапає його у серці, на праці з колегами так само відчуваємо неспокій або напруження, а так само в думках, у відносинах з людьми і, звісно, у сім'ї. Што рабіць, каб не згубіць гэтай такой делікатнай раўнавагі? Калі б супакой можна было набыць у краме, то, напэўна, гэта быў бы найбольш пажаданы і папулярны прадукт. Тым часам купіць супакой не атрымаецца, бо і ў крамах яго не прадаюць. Усе мы шукаем супакою, суцяшэння, гармоніі, як унутранняй, так і знешняй. І часамі гатовыя заплаціць за гэта любую цэну. І ў гэтым пошуку мы неаднойчы трапляем у небяспечныя сітуацыі, складаныя, за якія прыходзіцца ў будучыні шкадаваць. Бо ёсць тыя, хто паспрабаваў знайсці супакой у злоўжыванні алкаголем. Хтосьці думаў, што атрымае супакой, калі будзе набываць каштоўныя рэчы. Ёсць і тыя, хто адважыўся знайсці супакой у нянавісці. Якую цану заплацілі людзі за падобныя пошукі супакою. Яны не толькі не знайшлі супакою і цішыні, але памножылі праблемы і пакуты. Як для сябе, так і для іншых людзей. Цяжка паверыць, што ёсць такія людзі, якія ўпэўнены, што знойдуць супакой толькі ў тым выпадку, калі помсцяць сваім ворагам. Яны жывуць яшчэ прынцыпам старога запавету, скрытыкаваным некалі самім Езусам. Вока за вока, зуб за зуб. Умілаваныя браты і сёстры, каб знайсці супакой, важна ведаць, што ён з'яўляецца не чымсьці, але кімсьці. Так, супакой гэта асоба. Єсус Христос з'являецца нашым супакоем. Цяпер жа ў Езусе Христе вы, што калісьці былі далёка, сталіся блізкімі праз кроў Христову, бо Ён супакой наш.
Калі зазернем у стары запавет, то ўбачым, што ўжо у 7 стагоддзі перад нараджэннем Хрыста прарок Ісая называе Езуса князем супакою. І калі Езус Христус нараджаецца ў горадзе Давіда, анёлы спяваюць: хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой людзям добрай волі. Сёння у Евангелі таксама чуем словы Езуса, які, адыходзячы з гэтага свету, дае нам гэты дар. Спакой пакідаю вам, спакой мой даю вам. І пасля дадае вельмі важныя словы, якія датычаць гэтага дару. Не так, як дае свет, я вам даю. Гэтыя словы нашага Збавіцеля становяцца запаветам, які ён пакідае у час апошняй вячэры перад сваёй смерцю на крыжы. А давайце ўспомнім першыя словы Езуса, якімі ён пасля васкрасення звернецца да сваіх вучняў, сабраных у вячэрніку. Супакой вам. Аўтарытэт Езуса калісьці хацелі выкарыстаць для сваіх мэтаў розныя людзі ці нават цэлы натоўп, калі хацеў яго схапіць і прымусова зрабіць каралём. Іншыя хацелі бачыць Езуса ваяром, рэвалюцыянерам. Аднак Езус паказаў, кім з'яўляецца насамрэч і за якія каштоўнасці змагаецца. Уваскрослы Христус паказвае сваім вучням раныя цвіковыя дзіды. Такой стала цана здабытага супакою. Смерць на крыжы прынесла супакой для чалавечага розуму, пазбаўленага святла веры. Гэта здаецца чымсьці незразумелым, а нават абсурдным. Аднак гэтае змаганне прынесла не толькі доўгачаканы супакой, але і перамогу над грахом і дар вечнага жыцця. Езус ніколі не прапагандаваў збройнага ваеннага змагання. Калі яго схапілі ў аліўным садзе, то Езус забараніў Пятру абараняцца мечам. Хто мечам сячэ, ад яго ж і загіне. Ён мог нават дазволіць войскам нябесным абараніць сябе, але не зрабіў гэтага. Многія, стоячы ля крыжа Езуса, чакалі цуду, калі ён сыдзе з крыжа і расправіцца з крыўдзіцелямі. Але так і не дачакаліся, бо не ў гэтым быў сэнс крыжа і пакутаў нашага Збавіцеля. Сэнсам стаў супакой і паяднанне. Толькі ў Езусе Хрысце чалавек поўнасцю здольны прымірыцца, падаючы іншаму руку, і гэтае прымірэнне будзе глыбокім і сапраўдным. Інакш без Езуса гэты супакой будзе вельмі павярхоўным, абмежаваным ветлівасцю. Тым часам сапраўдны супакой нам дае толькі Езус. Паважаныя, для нас Езус становіцца ўзорам прабачэння. Як часта здараецца ў нашым жыцці, што нам бывае цяжка камусьці прабачыць. Нас так зранілі, скампраметавалі, высмеялі, што мы толькі сціснулі рукі ў кулакі і пастанавілі, што не прабачым сваім крыўдзіцелям. Такім чынам мы падсвядома імкнемся ім адпомсціць сваёю абыякавасцю або ігнараваннем. Для нас тыя людзі перасталі існаваць. Аднак гэта няправільна. Аб гэтым нам выразна кажа сёння Езус, падкрэсліваючы словы: «Не так, як дае свет, я вам даў супакой». Калі нам цяжка прабачыць тым людзям, хто нас пакрыўдзіў, узгадаем словы Езуса
на крыжы. Яму, напэўна, было не лягчэй, чым нам. Тым не менш ён казаў: «Ойча, прабач ім, бо не ведаюць, што робяць». Таму, даражэнькія, шукайце супакою там, дзе ён, напэўна, ёсць. І памятайце, што супакой – гэта не што, а хто. Адзін сумленны чалавек трапіў у вечнасць. Там ён знайшоў святога Пятра і папрасіў яго правесці экскурсію па новым свеце. Спачатку яны прайшлі ў прасторную залу з вялікім натоўпам людзей. У цэнтры гэтай залы стаяў вялізны кацёл з кіпячым супам. Людзі былі худыя і галодныя, і ў кожнага з іх была даўжэзная лыжка ў чалавечы рост, у якой кожны імкнуўся дацягнуцца да катла, каб зачэрпнуць супа і падсілкавацца. Гэтыя людзі лезлі адзін на аднаго, штурхаліся, біліся, каб толькі любым коштам дацягнуцца да катла і насыціцца. Але лыжка была занадта доўгая, а суп гарачы. Таму нават, калі хто і мог зачэрпнуць сабе супу, не разліць яго было немагчыма. «Вось гэта пекла», – сказаў апостол Пётр і павёў гэтага чалавека ў іншую залу. Там таксама было шмат людзей. Пасярэдзіне таксама стаяў велізарны кацёл. У людзей былі такія самыя доўгія лыжкі, толькі ў адрозненне ад папярэдняй залы тут было ціха і спакойна. Усе былі сытыя. Чаму? Таму што яны раздзяліліся на пары і накармілі адзін аднаго. І гэта быў рай. Дарагія браты і сёстры, спакой вельмі каштоўны дар. І Христус хоча, каб кожны з нас яго меў. Разам з дарам супакою Езус дае нам свайго духа і дае нам заданне, каб мы жылі добрай весткай і дзяліліся ёй з іншымі, пачынаючы ад сваёй сям'і. Калі хочаш змяніць свет, пачні ад сябе. Калі хочаш знайсці супакой, паяднайся з Богам і бліжнімі. Свет не здольны даць нам сапраўднага супакою. Нездарма вядомая лацінская прыказка кажа: «Si vis pacem para bellum». Хочаш супакою, рыхтуйся да вайны. А якога супакою прагнеш і шукаеш сёння ты? Амен.